Калі вы з намі, значыць імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», у якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Як трапіць на запіс? Усё проста. Заходзьце на сайт тэлеканала «Беларусь-3» ці тэлерадыёкампаніі «Гомель», адказвайце на пытанні да тэлевіктарыны, пакідайце заяўку на ўдзел і чакайце запрашэння. Менавіта так зрабілі каманды, што стаяць зараз за гульнявымі стойкамі ў чаканні займальных пытанняў. Сёння гэта дзве маладзёвыя каманды. Ці размаўляюць яны па-беларуску ў жыцці? Падчас вучобы, у сваім асяродку з сябрамі і дома з роднымі мы зараз і даведаемся. Калі ласка, капітаны. Першае слова вельмі сур'ёзнаму Артёму. Добрый день. Добры. Сегодня мы обороняем гонор гістарычнага факультэта Гомельскага дзяржаўнага універсітэта імя Францыска Скарыны. Разом за мною Александр и Алексей. И тому наша назва, яна звязана з нашай будучай прафесіяй, мы назвалі сваю каманду Герадот, так званы бацька гісторыі. Герадот, бацька гісторыя. Усе разам Герадоты. Дзякуй вялікі. Артём, скажыце, адкуль вы да нас прыехалі? Вы гамяльчанін ці не? Не, я прыехаў з горада Брэста. І тут 5 гадоў ужо вучыцеся. Так, вы на 5-м курсе. І вашы сябры таксама. Таксама. Спадзяемся, у гэтым годзе з поспехам атрымаем дыплом. Цудоўна. Паслухаем Анжеліку. Добрый день. Добры. Наша каманда мае назву «Праменьчыкі». Мы добрыя дзяўчынкі, якія дараць усім сваё святло. І спадзяемся, што сёння мы пакажам вам яркую гульню. Я таксама спадзяюся, абедзвюм камандам жадаю перамогі Герадоты, праменьчыкі. Шаноўныя гульцы, каб спрэчныя моманты не завялі нас у моўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, выкладчык беларускай мовы, літаратуры, мовавед Святаслаў Крупенька. Увага на экран. Ускалыханы, узгадаваны табой, даскону закаханы, у кожны гук чароўны, крэўны, моя князёўна і царэўна, з табою у свяце, у свеце, у хаце, бо ты у мяне адна, як маці, мова. Рыгор Барадулін. Прывітанне шаноўным гульцам у нашай студыі. Вітаю вас, паважаныя тэлегледачы, хто зноў і зноў з прыемнасцю далучаецца да нашай перадачы. Удзельнікам віктарыны зычу трапных адказаў, паасобку і ўсім разам. Перадачы, поспеху, удачы. Няхай роднае слова звініць, як песня Жаўрукова. Дзякуй вялікі, Святаслаў. Мы пачынаем і наш першы этап прыгадваем. На этапе «Прыгадваем» гульцы шукаюць адказы на слайд пытанні. Прыгадаць прадмет або з'яву і назваць іх па-беларуску – вось першае заданне. 5 секунд на роздум і падказка, схема слова і адна літара ў ёй. Паважаныя ўдзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал. А няправільны адказ будзе пазначаны інакш. Каманда, што адкажа на пытанне правільна першай, атрымае ва ўзнагароду 2 балы. Націскаць на кнопку, нагадваю, у гэтым конкурсе можа толькі капітан. Такім чынам прыгадваем. Што гэта? І першым быў Артём, каманда Герадоты. Вам у падказку літара і колькасць літар. Што ж гэта такое? Хто будзе адказваць? Я адкажу, здаецца, мне гэта хмара. Сапраўды так. Першыя 2 балы ў вашу скарбонку. Наступны слайд. А вось тут Анжеліка і каманда «Праменьчыкі». Хто будзе адказваць, Анжеліка? Адкажу я. Гэта кішэня. І гэта правільны адказ. Можна сказаць кішэня, можна сказаць кішэнь. Капітаны абмяняліся правільнымі адказамі. Наступны слайд. І зноў Анжеліка, каманда «Праменьчыкі». Што ж гэта такое? Што ж за пабудова? Гэта царква. Гэта правільны адказ. Наступны слайд. Першым націснуў кнопку Артём. Мне здаецца, што гэта андарак. Абсалютна правільна здаецца вам. 2 балы сюды. Наступны слайд. Анжеліка, «Праменьчыкі». Хто будзе адказваць? Адкажа Вікторыя. Гэта кураня. Вы маеце рацыю, Вікторыя. Апошні слайд.
А тут герадоты хуткія, спрытныя і вельмі сур'ёзныя. 5 секунд на роздум у вас ёсць? Не? Няма Дзяўчатам адказу. перададзім ход. Так, Анжаліка, хто вас будзе адказваць? Адкажа Яна. Гэта селядзец. І гэта правільны адказ. Малайчына. 2 балы вы паклалі ў скарбонку каманды «Праменьчыкі». Усміхніцеся, ўсё добра, Яна. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы. 8 і 4. Зараз мы пераходзім да наступнай гульні. Перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны каманды будуць перакладаць словы, словазлучэнні і сказы з рускай мовы на беларускую. Першымі за перамогу будуць спрачацца ад герадотаў Аляксандр, ад праменьчыкаў Вікторыя. Яны паспрабуюць перакласці слова, словазлучэнне і сказ. Першае слово для вас. Жывотнае. Вікторыя, слухаю вас. Жывёла. Ваша праўда і 2 балы вашы. Наступнае словазлучэнне. Глупый паступак. Слухаю, Александр. Неразумный учинок. Бездокорно, Малайчина. Где аплодисменты? Он не отличался примерным поведением. Слухаю, Виктория. Ён не адрозніваўся прыкладнымі паводзінамі. Вы маете рацию, Виктория Малайчина. Наступная гульня для капитанов Артём и Анжелика. Запрет. Худкий Артём. Заборона. Малайчина 2 баллы. Вчерашнее сообщение. Пробачьте, натиснули раней, чем я сказала. Слово Артёму. Вчерашнее сообщение. Вчерашнее поведомление. 2 баллы ў вашу скарбонку. Анжеліка, разумею, вельмі хочацца хутка націснуць кнопку. Даслухайце маё пытанне. Дверь не хотела открываться. Анжеліка, слухаю вас. Дзверы не хацелі адчыняцца. Гэта правільны адказ. Малайчына. Аляксей і Яна. Яначка, адкуль вы прыехалі ў Гомель вучыцца? Я приехала з Брэскай вобласці, Столінскага району, гарадскога пасёлка Рэчыца. Дзякуй вам вялікі. Бачыце, і ў Брэскай вобласці ёсць Рэчыца, і ў Гомельскай вобласці ёсць Рэчыца. Гэта раённы цэнтр. Ну што, Алексей, вы гамельчанин? Да. Першае слово. Прыгаць. Яна, слухаю вас. Скакаць. Дзякуй вам, джентльмен Алексей, за право першае націснуць кнопку менавіта Яне. Словазлучэнне. Неожиданный вопрос. Слухаю, Яна. Нечаканае пытанне. И это правильный отказ. В запасе осталось немного крупы. Алексей. У запасах засталося немного крупаў. Ёсць памылкі, Алексей, ёсць памылкі. У Яны ёсць магчымасць іх выправіць. Калі ласка. У запасе засталося трохі крупаў. Круп. Яна выправілася, але ўжо пасля таго, як прагучаў гук няправільнага адказу. Цяпер правільна скажыце, Яна. У запасе засталося трохі круп. А вось гэта правільны адказ. 2 балы не зарабіў менавіта ў гэтым конкурсе ні Алексей, ні Яна. Аднак цяпер мы ведаем правільны адказ. Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паўзу і паслухаем нашага эксперта, мовазнаўца Святаслава Крупеньку. Паважаныя гульцы, пачувайце сябе смялей. У вас усё добра ладзіцца. І вам, і нашым тэлегледачам хачу толькі напомніць, што ў рускай і беларускай мовах лік назоўнікаў, нават вельмі блізкіх па маўленні, часам не супадае. Так, напрыклад, добра вядомыя ўсім словы дзверы, грудзі, крупы, паводзіны, каноплі і іншыя ў нашай мове маюць форму толькі множнага ліку. Жадаю поспеху далей. Як заўсёды, дзякуем вам, Святаслаў, за карысную інфармацыю і падводзім вынік гульні ў пераклад. 18-10 на карысць каманды «Праменьчыкі».
Ну а наперадзе ў нас эпізод тлумачым. Задача гэтай гульні растлумачыць сэнс беларускіх слоў, рэдка ўжывальных і не толькі. Вывесці на чыстую ваду сэнс кожнага камандам дапамогуць суайчыннікі. Мы запісалі іх адказы і гатовы паказаць, што атрымалася. А гульцам застанецца выбраць з 3 варыянтаў правільны і залічыць на агульны рахунак каманды 3 балы. Калі каманду часова напаткае няўдача, свой варыянт адказу даць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Гуляем далей. Ну што ж, пачынае каманда з большай колькасцю балаў. Гэта каманда праменьшыкі, нашы яркія, светлыя, вясёлыя, прыгожыя дзяўчаткі. Слова «гузыр». Што яно абазначае? Гузыр – гэта неарганізаваны чалавек, разява. Ніжняя частка снапа. Напоўнены паветрам або газам шарык. Анжаліка, вы падрыхтаваліся, хто будзе адказваць? Адкажа Яна. Слухаю. Гузыр – гэта ніжняя частка снапа. Абсалютна дакладна. Яна, адкуль вы гэта ведаеце? У нашым мястэчку гэтае слова я не чула, але ў слоўніку я яго Сустракала. Дзякуй вам, Яна. Гузыр сапраўды ніжняя частка снапа. Снапы ў радочкі палажылі, так і дзяды яшчэ вучылі, каб каласы ды з каласамі, а да пярылаў гузырамі. Чытаем у «Новай зямлі» Якуба Коласа. Наступнае слова для вас, паважаныя герадоты. Дзеяслоў. Вярсці. Вярсці – гэта хутка ісці, маючы пэўны накірунак. Засцерагаць ад варожых дзеянняў. Гаварыць недарэчнасці, безглуздзіцу. Артём, хто? Адкажа Алексей. На гэта пытанне. Алексей. Калі я не памыляюся, гэта гаварыць недарэчнасці, бязглуздзіцу. Вы не памыляецеся, вы ўжо чуеце. Скажам, перад бацькамі сорамна вярсці лухту. Наступнае слово для праменьчыкаў. Гэта таксама дзеяслоў. Дзеяслоў «прынадзіць». Прынадзіць – гэта зрабіць прыгодным для выкарыстання. Выклікаць сімпатыю да сябе. Шчыльна прысунуцца да чаго-небудзь. У нас ёсць адказ, а адкажа Вікторыя. Прынадзіць – гэта выклікаць сімпатыю да сябе. 3 балы ў скарбонку каманды праменьчыкі. І наступнае слово для герадотаў. Слово «бухта». Што яно абазначае? Бухта – гэта глыбокае месца ў рэчцы. Бухта – гэта такая машына для прыгатавання ежы ў паходных умовах. Моцная хваля паветра – вал. У нас ёсць адказ. Так, і хто будзе адказваць? Адказваць будзе Александр. Калі ласка. Я дакладна ведаю, што бухта – гэта глыбокае месца ў рэчцы. Адкуль вы ведаеце? Адкуль вы ведаеце? Вы таксама слоўнікі чытаеце? Не, калі я ездзіў у вёску да сваёй бабулі, яна так казала, калі я хадзіў на рэчку купацца. Зразумела. Вось бачыце, як вопыт з дзяцінства тут вам спатрэбіўся. Сядзіць хтось, выцягнуўшы ногі над самай бухтай, такі строгі, як мае быць ва ўсім адзенні, і курыць люльку ў задуменні. З «Новай зямлі» Якуба Коласа. Ну што ж, дзяўчаткі, нават і не ведаю, хлопцы тут і ў вёску ездзяць, і слоўнікі чытаюць. Вам, напэўна, даволі цяжка зараз прыйдзецца. Бравэрка, што гэта? Бравэрка – гэта прылада для акурвання пчол дымам. Самаробная газавая лямпа без шкла. Верхняя мужчынская вопратка звычайна з аўчыны. У нас ёсць адказ. Ёсць адказ. Анжаліка, у каго ён ёсць гэты У мяне. адказ? Бравэрка – гэта верхняя мужчынская вопратка, звычайна з аўчыны. Гэта правільны, дакладны адказ. Лісіная шапка, кароткая на аўчынах бравэрка, суконныя нагавіцы з некаторым намёкам на галіфе. Гэта Ігнат Чыкілевіч, пісаў Якуб Колас. Скажыце, хлопцы, а ці ведалі вы, што такое бравэрка? Ведалі. І таксама правільна ведалі? Да, таму што мы праходзілі курс этнаграфіі, дзе вывучаюць таксама жаночую вопратку, мужчынскую, касцюмы народныя.
Вось яны, паважаныя гледачы, сапраўдныя студэнты, сапраўдныя. Дзякуй вам вялікі. Наступнае слово для вас, Герадоты, слово «паветь». Паветь – гэта лёгкая дымка, якая зацягвае, пакрывае што-небудзь. Пляцоўка пад страхой або памяшканне для дроў. Сетка з тонкіх нітак, утвораная з клейкага рэчыва павука. Пытаю у Артёма, хто будзе адказваць? Адкажу я, мы ўпэўнены, што адказ гэта Б, пляцоўка пад страхой або памяшканне для дроў. Ваша праўда, малайцы. Павець яшчэ называюць у некаторых вёсках паветкай. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасць і нагадаю гледачам, што тыднёва ў газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы ад тэлевіктарыны «Размаўляем па-беларуску». Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. На рахунку каманды «Герадоты» 19 ачкоў. Каманда «Праменьчыкі» ў лідарах, у яе 27 балаў. Ну а мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем. Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс. Але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой менш ачкоў. Гэта пакуль што. Нагадваю, пакуль што Герадоты. 6 канвертаў, Артём, 6 фразеалагізмаў. Лічба 4. Чытайце ў голас. Вылазіць са скуры. Знаёмы фразеалагізм? Знаёмы. Вылазіць са скуры. Ну што ж, Анжаліка, вам засталіся 5 канвертаў, акрамя 4-га. Так, ну, спадзяемся, 3-й нумар будзе для нас шчаслівым. І што ў канверце? Збіваць панталыку. Знаёмы фразеалагізм? Знаёмы. Знаёмы. Паважаныя капітаны, запішыце вашы фразеалагізмы. У нас тут у Герадотаў Аляксей зараз усклаў на сябе гэты абавязак. Паслухайце уважліва, капітаны, што трэба зрабіць. Аляксей, вы таксама паслухайце. Паважаныя каманды, праз 30 секунд вы мусіце адказаць на 3 пытанні. Які сэнс вашых фразеалагізмаў? Вы павінны будзеце скласці сказ з вашым фразеалагізмам, дзяўчаты са сваім. І трэцяе, вы мусіце згадаць сінонімы фразеалагізмы з беларускай мовы ці адпаведнікі з рускай. Ва ўзнагароду у вас будзе па 3 балы за кожнае заданне. Працуйце! Я бачу, што капітаны аддалі права адказваць сваім гульцам. Так, першым у нас цягнуў фразеалагізм Артём, так, выбіраў. І ў вас будзе адказваць? Адказваць у нас будзе Аляксей. Слухаю вас, Аляксей. Які фразеалагізм у вас быў? У нас быў фразеалагізм «вылазіць са скуры». Так. Вось, сэнс гэтага, ну, вельмі старацца. Абсалютна дакладна. 3 балы вашы. Малайчына. Празмерна шчыраваць можна яшчэ дабавіць, так? Вось, прыклад ужывання. Ну, напрыклад, каб перамагчы, наша хакейная каманда вылазіла са скуры. Дзякуй вам вялікі за сказ. Можна і так. І рускі адпаведнік гэта «из кожы вон лезть». Малайчына. Бездакорна 9 балаў зарабіў для сваёй каманды ў гэтым конкурсе. Беларусы яшчэ скажуць разбівацца ў дошку, так, разбівацца ў блін, разрывацца на часткі. Ну, давайте паслухаем дзяўчат, праменьчыкі. Хто у вас, Анжаліка, будзе? Так, у нас адкажа наш праменьчык Яна. Яначка, слухаем вас. Збіваць панталыку. Гэта значыць заблытваць каго-небудзь. Напрыклад, ён атрымліваў вялікае задавальненне, калі каго-небудзь збіваў з панталыку. Што ж гэта за чалавек такі? Ну, вы правільна адказалі. Добры сказ і правільна патлумачылі сэнс. Ужо у вас ёсць за кожнае заданне па 3 балы, усяго 6. І застаўся рускі адпаведнік. Гэта вазіць за нас.
или ввести в заблуждение. Абсолютно докладно. А беларусы скажут сбивать с тропу, сбивать с толку и нават крутить мозги. Чули такое? Не. Малайцы, по 9 баллаў у гэтым конкурсе зарабілі абедзве каманды. Дзякуй вам вялікі. Пакуль рэдактары падлічваюць агульны лік, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Паважаныя гульцы, цікавыя вам сёння трапіліся выразы, і вы добра спраўляецеся, і значэнне іх ведаеце, і трапныя прыклады прыводзіце. Сапраўды, гэтыя фразеалагізмы дастаткова распаўсюджаныя. Скажу колькі слоў пра выраз «збіваць з панталыку». Ён сустракаецца ў беларускай, рускай, польскай мовах, а ўзнік, хутчэй за ўсё, па меркаванні даследчыкаў на Ўкраіне. А вось само слова «панталык» па паходжанні грэчаскае, дзе панталік абазначае назву гары ў паўднёвай Грэцыі. Гара славілася сваім мармурам, а таксама вялікай пячорай з гротамі, дзе можна было лёгка заблудзіцца, збіцца з дарогі. Адсюль і значэнне выразу. Жадаю поспеху ў апошнім конкурсе. Дзякуй вялікі, Святаслаў, сапраўды цікава і карысна. На рахунку каманд 36 і 28 ачкоў. Ну а мы пераходзім да наступнага этапу. Цытуем. Задача гульцоў у наступным конкурсе з назвай «Цытуем» простая – працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. У музычным заданні па магчымасці назваць песню, а ў паэтычным яшчэ і аўтара слоў. Пачынае каманда, якая мае меншую колькасць балаў. Гэта пакуль што Герадоты. Цытуем. Першае заданне мудраслоўе. Працягніце прыказку і зарабіце 3 балы. Прыказка гаворыцца, калі удача стала вынікам якой-небудзь бяды, непрыемнасці. Няма ліха без... Слухаю, Артём. Ну, паспрабую адказаць. Сам. Да. Сам капітан. Няма ліха без добра. І гэта правільны адказ. Малайцы. Здараецца так гаварыць у жыцці? Няма ліха без добра. Даводзілася. Ну, вось і цудоўна. 3 балы вашы. Дзяўчаты, заданне для вас. Прыказка пра залежнасць дабрабыту чалавека ад таго, як ён стараецца ў касавіцу і жніво. Летні дзень, год... Корміць. Летні дзень, год корміць. Сцягне руку Анжаліка. Малайчына. Я... упэўнена, што і Яна, і Вікторыя маглі б падхапіць гэты адказ. Малайцы. Ну што ж, музычнае заданне, хлопцы, для вас. Ці ведаеце вы творчасць Ядвігі Паплаўскай і Аляксандра Ціхановіча? Тополя старая стаяла под гэтай тополяй старой. Цыганка мне паабяцала каханне да веку з табой. Разоў паўтарыўся аж 5, што буду заўсёды з грашыма, што буду заўсёды спяваць. Цыганка раз, цыганка 2, цыганка 3 і 4 і 5. На варажы. Працягніце радок. Алексей, калі ласка. Наваражыла. Што ўсё жыццё я буду спяваць. Амаль што дакладна, і я прымаю гэты адказ. Там крышачку больш слоў, чым патрэбна. Давайте паслухаем, як жа спявалі. Цыганка раз, цыганка 2, цыганка 3 і 4 і 5. На варажы, наваражыла, што буду спяваць. Дзякуй вам, Алексей. Аматар творчасці Ядвігі Паплаўскай, Аляксандра Ціхановіча. Як называецца песня, паважаныя Герадоты? Цыганка. І гэта правільны адказ. Музыка Аляксандра Ціхановіча, а словы Леаніда Дранько-Майсюка. Наступнае музычнае заданне для вас, праменьчыкі. Увага на экран. Ліха з горам ты бядою, скосім разам з лебядою. Эй, кінь гараван!
за вечора, з нами гуляй, хто хоче, хоч до ночі. На жаль, у нас нема адказу. Ну што, хлопцы няхай спрабуюць, няхай хлопцы вось тут цудоўны шанс выправіць становішча і нагнаць дзяўчат. Не. Мы можем назвать автора. А давайте послухаем. Давайте Ну, послухаем. амаль што, давайте послухаем. Сёння гудзе ад ранку наш гулянка, а вчора за вечора, з нами гуляй, хто хоче, хоч до ночі, хто адгуляв, спачивай. Хто адгуляў, спачывай. Анжеліка, як называецца гэты твор? Як называецца гэтая песня? Дзяўчынкі? Гулянка? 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 Спытаю я ў хлопцаў гулянка? Я не згодна. Наш варыянт гулять дык гулять. І гэта правільны адказ. 2 балы на падборы зарабілі хлопцы, малайцы. Паэтычнае заданне, яно для вас, Герадоты. Раптам бачу, мне са скрынкі паштавік дастаў кісет. 2 квадратныя хусцінкі і... Падрыхтаваліся? Так. Раптам бачу, мне са скрынкі паштавік дастаў кісет. 2 квадратныя хусцінкі і... Малюсенький пакет. Ваша праўда, Александр. Малайчына, як называецца гэты верш? 5 секунд на роздум, каманда Герадоты. Ёсць варыянт, Артём? Помнім толькі аўтара, але назву запамятавалі. Так, а ў дзяўчат давайте спытаем назву спачатку. Не ведаем. А хто памятае, як пачынаўся верш? Ноч, холодная зямлянка, перастрэлка, цішыня. Заківалі цяпер галовамі. Так, менавіта так і называўся «Ноч, холодная зямлянка» ці «Пасылка». Яшчэ я сустракала такую назву. Артём, слухаю вас, хто аўтар гэтага верша? Аўтар, нам, калі не памыляюся, Пятро Глебка. Вы не памыляецеся, гэта сапраўды Пятро Глебка. Дзяўчаты, апладысменты хлопцам. Заданне паэтычнае для вас. Абнімі ты мяне, маладая, абніманнем гарачым, агністым, ды памчымся ад краю да краю, вольнай думкай па свеце. Вікторыя адкажа. Лучыстым. Лучыстым, не лучыстым. Артём, ёсць варыянт у вас. Одно слово, прыметнік. Ёсць варыянты ў нас? Мабыць, урачысты. Не і не ўрачысты, паважаныя, па свеце цярністым. Па свеце цярністым. Як жа называецца гэты верш? Праменчыкі. Мабыць, вольная думка? Невольная думка, Анжеліка, на жаль. А вось у Артёма ёсць і яго каманды, напэўна, ёсць варыянт. Абнімі ты мяне, маладая? Толькі 1 вам бал дам, таму што назва верша «Абнімі». Толькі «Абнімі». Плюс 1 бал камандзе Герадоты. Дзяўчаты, засталося назваць аўтара. Я дам падказку вам. Нарадзіўся гэты паэт у 1882 годзе. Пісаць пачаў на польскай мове. Першы вядомы яго беларускі верш «Мая доля». Гэты верш датаваны 1904 годам. Мабыць, гэта Янка Купала? Дакладна, Янка Купала. Тэлегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Сёння ўсю гульню вялі праменчыкі. Яны назапасілі 43 балы. Але ж першай, так бывае, стала каманда Герадоты, у іх 46 балаў. Хай у вас, паважаныя гульцы, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Ну а каб тыя хвіліны, што ў гэтай студыі мы правялі разам, вам запомніліся надоўга, падарункі, кнігі беларускіх аўтараў на беларускай мове. На гэтым наш аповед пра важныя і мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны.
Працягнем яго ў наступных выпусках перадачы для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Траценко. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.